Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, Сярджук, як заўсёды. Добрый Прыемна вечер, цябе бачыць. взаемно. Ну, сёння той самы дзень, Той калі самы до нас настаў. прыходзяць гісторыкі. Так, чацвер, першы чацвер красавіка, і значыць у нас сёння ў гасцях курсы па гісторыі Віцебскай. І гаворка у нас сёння пойдзе пра што? Пра тое, як запытаўся, Адказвае адразу. Так, пра тое, як святкавалі ў нашым горадзе яго тысячагоддзе, з чаго ўсё пачыналася і як ўсё адбывалася. Вось так храналагічна мы неяк змянілі наш вектар. Ну так. Ну і калі летапіс пісалі таксама, нельга ж дакладна казаць, што ўсё пісалася храналагічна. Вось яны, як і наша праграма, Ну, як ёсць. крыху раней, крыху пазней, але вось была такая гістарычная падзея, і зараз будзем пра гэта размаўляць. Будзе цікава. Не, зараз Афіша, афіша. а потым? Афіша. Золотое кольцо Витебска-Двина представляет выставку «Когда приходит весна» от Народного клуба любителей флористики «Анюта». Мудрецы говорят, царство женщины – это царство нежности, тонкости и терпения. Выставка флористики как нельзя более точно отражает сказанное мудрецами. Нежность женской природы и материала, с которым работают флористы, позволяет им создавать картины удивительной красоты. Выставка открыта с 10:00. Витебский областной методический центр народного творчества приглашает на областную пасхальную выставку «Светлый день». В экспозицию вошли произведения орнаментального, ажурного вязания, копии артефактов старинных техник вязания, произведения валенного ремесла и вязаного текстиля, а также дизайнерские вещи объемно-пространственного характера. Выставка работает с 9:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедию в 2 действиях «Перебор». У каждого своя мечта, и способы ее достижения у всех разные. Джон Волонье думает только о повышении по службе, а его красавица-жена Нэнти тем временем флиртует с симпатичным соседом Филиппом Дебни, и супруга Дебни, Дороти, в долгу не останется. Начало спектакля в 19:00. Яшчэ раз добрый вечер, шановныя телеглядачы. Прадстаўляем наших гостей, хотя я думаю, все ведаюць, хто глядзіць наши курсы, телеверсію. Анатоль Дулаў, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, загадчык кафедры гісторыі Беларусі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Мироновича Машэрава. И наш Анатолий Миколаевич, так сказал, простать, легендарный краезнаўца Миколай Пивовар, так само кандидат гістарычных навук, доцент, наставник Витебского кадетского училища. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну и мы уже анонсовали, мы уже сказали, что сегодня гаворка пойдзе про то, як адбывалася святкаванне тысячагоддзя Витебска. Ну и пачнем з самага галоўнага. З чаго ўсё пачыналася? Як гэта? Ідэя увогуле выспявала? Ну, я, напэўна, пачну, потому что доўгі час лічылася, што дата заснавання горада, а я нагадаю, мы про это уже подказали, даты заснавання лічыцца, да, першая згадка у летапісах ці іншых гістарычных крыніцах. Так вось даты заснавання Віцебска лічыўся 1021 год, і таму, напэўна, першая ідэя святкавання юбілея, тады яшчэ 900-гадовага юбілея нашага горада, узнікла ў 1920 годзе. Такую ідэю выказаў краязнаўца Миколай Багародскі у чэрвені на паседжанні камісіі па ахове помнікаў гісторыі мастацтва. Ну, паколькі дата была агульнавядомай, набліжалася 900-годдзя, цалкам натуральна выглядала гэта прапанова, якая была падтрымана. Што планавалася зрабіць? Планавалася арганізаваць юбілейную выставу, выдаць кніжку Алексея Парфёновича Сапунова «Історія горада Віцебска», якую легендарны краязнавец тых часоў яшчэ павінен быў падрыхтаваць. Планавалася усталяваць помнік ці памятны знак, які планавалі вырабіць з цэглы, цэменту і размясціць на гэтым монументальным знаку выяву, барельеф. Чертежа, так? Да, я думаю, чертежа 1664 года. Ну, правда, можна сказаць, як гэта ацаніў сам Аркадзь Падліпскі,
які рабіў даклад на адной з канферэнцый нашых нядаўніх, што гэта была ідэя, якая так і не спраўдзілася. Бо сапраўды не адразу ўдалося правесці конкурс на гэты памятны знак, і тое толькі было 2 удзельнікі, і, канешне, вынікі не былі рэалізаваны на практыцы. Алексей Парфёнович Сапуноў поўнай меры не змог рэалізаваць сваю задуму. Захаваліся пэўныя раздзелы кнігі «Історыя горада Віцебска». Правда, Аркадий Михайлович Падліпскі лічыць, што ўсё ж такі кніг з такой назвай павінна было быць 2. Ну, не выйшла. Да, ўжо заходзячы з аб'ектыўных прычынаў, са стану здароўя. І тое, што захавалася, напісана ці аб'яднана на падставе папярэдніх работ Алексея Парфёновича Сапунова. Ну і такім чынам гэта святкаванне сапраўды не адбылося. Я думаю, што па шэрагу як аб'ектыўных, так і суб'ектыўных прычынаў. Але дата 2021 год, яна па-ранейшаму прызнавалася, яна згадвалася ў грунтоўных навуковых манаграфіях, скажам, Леонид Васильевич Алексеев в сваёй знакамітай кнізе «Полацкая земля» 1966 года, там, дзе ідзе гаворка пра Віцебск, ён піша, што горад быў заснаваны паводле летапісных крыніц у 2021 годзе. Такая ж дата была пададзена і ў большой савецкай энцыклапедіі. Гэта было, напэўна, самае аўтарытэтнае выданне, асабліва для разнастайных партыйных, грамадскіх, дзяржаўных органаў савецкага перыяду. І вось тут якраз узнікае пытанне, да, адкуль і чаму узнікае дата 974. Мы пра гэта таксама казалі. Гэтая дата была вядома яшчэ ў другой палове 19 стагоддзя як мінімум, я маю на увазе даследчыкам. Да, і з'яўляецца гэта дата, нагадваю, зноў-такі з віцебскага летапісу канца 60-х гадоў 18 стагоддзя, летапісу так звана панцырнага аверкі. Але, заходзячы з таго, што 19 стагоддзе было стагоддзем факта, сам Сапуноў пісаў, што, канешне, давяраць летапісным звесткам з гэтага позняга віцебскага летапісу мы не можам. Праўда, ён рабіў падагульненне, што там, дзе няма дакладных звестак, прыходзіцца задавольвацца паданнем. Значит, ён ўсё ж такі само паданне цаніў, адзначаў яго важнасць. І вось тым больш дзіўна, што ў савецкі час савецкія гісторыкі працягнулі гэты пазітывісцкі падыход, да, і факт ставілі в аснову любога даследавання. Все ж таки на дату 974 звяртаюць увагу, і юбілей, урэшце, тысячагадовы ўжо юбілей, быў адсвяткаваны. Зараз мы чакаем ужо Миколая Васильевича. Якім чынам знікла ідэя? Хто быў ініцыятарам? Ну, зараз уже цяжка сказаць дакладна, хто быў ініцыятарам. Ну вот по адной з версій можна лічыць, што такую ідэю падаў вядомы віцебскі краязнаўца свайго часу Михаил Семенович Рыбкін. Ён, як уже казалася, ведаў летапіс, але тут якраз сыпал той факт, што ў 1970 годзе до 74-го, то есть до такого номінальнае святкавання тысячагоддзя было значна бліжэй. І ён гэтую ідэю прапанаваў, ну, агучыў. Значит, ён напісаў такі ліст і сустрэўся з Іосифом Адамовичем Наумчыкам, які быў адным з кіраўнікоў, другім сакратаром АБКНКама, да, ну, тады ідэалагічнага аддзела. Вось, яму гэта ідэя цікава, падалася цікава, ён её, што называецца, закінуў у больш высокія колы, то есть у гаркам, у АБКНКам. І там, ну, па-перше, чаму это? Самае простае пытанне – грошы. Для того, каб адсвяткаваць такую дату, а гэта тысячагоддзе, на гэта сваіх грошай не хопіць. Значит, можна прасіць рэспубліканскі бюджэт, а то, глядзіш, нават і саюзны. Так. І так оно, в сутнасці, атрымалася. Да? Тут першаснае пытанне было не сколькі праўда ці неправда, хаця, на маю думку, абсалютна нармальна і слушна святкаваць гэты час тысячагоддзя. Поэтому згадзіліся кіраўніцтва гарадское, што з гэтым і абласное, што гэта трэба рабіць. Но тут узнікла пытанне, как это все абгрунтаваць. Для гэтага трэба былі ўжо все ж таки больш сур'ёзныя. Адной легенды не
обыдзешься. Поэтому звярнуліся зноў жа ж і да Рыўкіна, і как это зрабіць. Ну, Рыўкін меў добрага знаёмага, можна сказаць, сябру Леонида Васильевича Алексеева, ужо згадаванаму сёння. Ён прожыў у Москве, яго быў добры выхад на дырэктар інстытута гісторыі Акадэміі навук СССР, акадэміка Бориса Александровича Рыбакова. Так. И ну, тут уже история умалчивает, как это все было. Ездили туды, ці не ездили. У выніку ён згадзіўся, і у часопісе і ў некаторых іншых газетах узнікла, то есть быў надрукаваны артыкул аб тым, што тысячагоддзе Віцебска, да, гэта аргументавана дата. Я нават магу працытаваць. У старажытных пісьмовых крыніцах сказана, што кіеўская княгіня Вольга была ў віцебскай зямлі ў 947 годзе. Адна факту заснавання Віцебска там няма. Віцебскі летапіс 18 стагоддзя захаваў гэты факт, але з памылковай датай, замест 947-974 год. Археалагічныя раскопкі сцвярджаюць, што ў 10 стагоддзі Віцебск ужо існаваў. Такім чынам, можна не сумнявацца, што ў 20 стагоддзі Віцебску спаўняецца 1000 гадоў. Все, ёсць дазвол или подстава гісторыкаў, значит, трэба рабіць ужо і все астатняе. Значит, тут было как зроблена? Это еще на початку 1971 года. Зауважьте, это 4 года наперед. Значит, была створена специальная комиссия, была выдана, ну, спочатку нават постанова гаркама, потом специальная комиссия, у ее выходило 26 человек, вышэйшых службовых особ з гарвыканкама, з аблвыканкама. Былі створаны 4 камісіі. Я іх уже длинныя назвы не буду прыводзіць, але адна з іх, напрыклад, была аб правядзенні масавых мерапрыемстваў, другая пад падрыхтоўцы прадпрыемстваў саміх, там вырабу сувенірнай прадукцыі, третья аб добраўпарадкаванні і афармленні горада, і четвёртая аб падрыхтоўцы сцэнарыя па правядзенню мерапрыемстваў. То есть вельмі сур'ёзна ўсё было зроблена. Потым самае галоўнае, была падрыхтавана прапанова на аблвыканкам, а ён адпаведна на Савет Міністраў прасіць грошай, дайце грошай. Прасілі, ну зразумела, што ўсё не сам бюджэт не мог пацянуць, поэтому прасілі грошай. Грошы прасілі шмат, і, в прынцыпе, ўсё, што амаль што ўсё, што маглі, то далі. Значит, по плану, што планавалася? Тут два асноўных накірункі былі. Першы накірунак – гэта капітальнае ўкладанне, другое – гэта добраўпарадкаванне. Па капітальных укладаннях гэта прыблізна каля, ну, па розных там падліках, но мне давялося знайсці ў нашым дзяржаўным архіве дакументы, бо это нікому не забаронена, вось дзесьці каля 8 мільёнаў. 8 мільёнаў савецкіх рублёў. Гэта досыць складана зразумець, што это такое, да? Калі ў Савецкім Саюзе у нас было прынята лічыць рубль, это да, один американский доллар – это 80 копеек советского рубля. Хотя там американцы з гэтым не пагаджаліся. Трошечку там яны па-іншаму лічылі. Но зноў жа ж нагадаю, што гэта 71 год. Это зусім іншыя кошты і зусім іншыя мажлівасці. Ну, гэта вялізная сума. Это колоссальная сума, якую, ну вот трошечку далей хацеў бы пра гэта спыніцца, каб параўнаць. Ну ладно, параўнай адразу, может быть. Значит, будаўніцтва в гостинице «Витебск» каштавала 2 мільёны рублёў. Колькі зараз вот такі вот гмах может будаваць? Я не ведаю. Хорошо, вот мост юбілейны, это вот той, які... Ну, які да канцэртнай залы Віцебскай. На канцэртнай зале Віцебскай, ён каштаваў усяго 60 000 рублёў. Збудаваць мост, вы уявіце сабе, это ж высокі мост, крэпкі, вялізны, да, это толькі 60 000 рублёў, это вельмі вялікія грошы былі. Значит, прабачце, вось гэтыя грошы, хто выдзяляў? Гэта ўсяго ці толькі? 6 мільёнаў выдзяляў, прабачце, 8 мільёнаў выдзяляў рэспубліканскі бюджэт. Это вельмі вялікі. Ну, зноў жа ж забягу наперад, гэта, значит, рэканструкцыя цэнтра горада до 85-го года прадугледжвала 14 мільёнаў. А тут адразу 8. Адразу 8. То есть это вельмі вялікія грошы. З іх прадугледжвана была рэканструкцыя цэнтра. Рэканструкцыя, што маецца на ўвазе? Гэта ў першую чаргу вуліца Леніна.
калі пачалі зносіць дамы. Так, так. Вот якраз яна была зусім іншая. Вуліца Леніна выглядала так само, як, наприклад, вот вуліца зараз, ну, там Суворова. Нават больш вузкая, напэўна, была. Да? З улікам таго, што там яшчэ шоў трамвай. Там былі такія месцы, дзе машыны грузавыя павінны былі ад'язджаць на бок, каб спыніцца, даць прапусціць трамваю праехаць. І вось гэтыя дамы з боку Вітьбы, яны ўсе зносіліся. Там было 133 дамы, з іх 47 зносілася. Ну, там, конечно, была большая забудова досавецкая яшчэ. І тут вот узнікае пытанне, варта, не варта. Вось, да? я таксама, калі чытаў артыкул, ну, неяк лёгка прыйшлі да гэтай высновы, да гэтага перапланавання горада, просто взяць і знесці столькі дамоў, ну, гэта ж все ж таки, я думаю, зараз бы на іх шыльды былі, што ахоўваецца дзяржавай як помнік архітэктуры. Гэта было нейкае набалелае пытанне, таму што, ну, хацелася неяк пашыраць цэнтр горада і не праехаць, ну, не шмат прайсці. якіх гарадоў, наадварот, так і засталіся, гэты старыя вулачкі, яны захаваліся, наадварот, іх гэтым ганарацца. Гродно, напрыклад. Так, Так. Ну, тут вуліца Леніна – это не адзін боль, які і архітэктары, і многія краязнаўцы, і старажылы вот ругаюць уладу за гэта. Так? Тут варта хаця бы прыгадаць той ж самы будынак педінстытута, які перад гэтым быў будынкам Александраўскай гімназіі. Так, вось гэты помнік, шчыра кажучы, па мне, дык і жалка, хаця і шматлікае іншае. Ну, я думаю, што у іх не было ніякага шанса застацца цэлымі. Нават не звязана гэта было б з будаўніцтвам і святкаваннем горада. Гэта б все равно прыйшло, таму што зусім іншая была канцэпцыя, зусім іншая ідэя была. У нас же мы ж не забывайте, што мы жылі ў Савецкім Саюзе, што радочак з гімна, з інтэрнацыянала, мы новы мір пастроім. Так? То есть, калі там Маяковскі планаваў, мову збіраліся мяняць, што мова-то неправільная, што надо все выкидывать. Слово «міністр», оно старорежимное, значит, на яго замяніць трэба на там, народный комиссар, там, замест настаўнік – учитель. Да? Это все старое, старорежимное. Знаете, как называли учителей? Шкрабы. Школьный работник, шкрабы, ну тогда любили скорочать, так вось все это подлегало, то есть все это было старорежимным, все это было няверным, и в любом выпадку его просто знищили, как и знищили шматлікія іншыя будынкі. То бок тут не выпадае нават аб гэтым плакаць. Конечно, добра, калі вот мы захаваліся б там до, скажем, 90-х хотя бы годов и вот захавали. Ну, я думаю, что... Ну, уже як ёсць. На жаль, так. На жаль, мы просто не можем об этом уже казаць. Плюс, што калі гэта і ламалася, так знішчалася, то прапаноўвалася новае. Напрыклад, вось на вуліцы Суворова, на вуліцы Толстого, на вуліцы Суворова планавалася стварыць дом мод, напрыклад, і вялікую колькасць маладзёжных клубаў. Так, ці, напрыклад, кавярню на вуглу, на рагу вуліцы Суворова і вуліцы Толстого, дзе зараз Воскресенскую царкву аднавілі, тады планавалася там зрабіць вось гэта. Ці, напрыклад, у самой Сутоцы, Вітьбы і Дзвіны там планавалася стварыць такі гатэльны комплекс, каб там можна было. Ну, вот тут я мог бы пагадзіцца, на жаль, не спраўдзілася гэта ўсё. Але... Гэта быў бы, напэўна, самы дарагі у нас такі атэль у горадзе, калі у цябе в акенцы адчыняеш, а тут Дзвіна адразу. Залатая рыбка зараз на цябе глядзіць. Так, сапраўды. Ну, мы можам толькі казаць, што так, што магло бы быць, але гісторыя, як ведаеце, не мае такого умоўнага ладу, таму вось так атрымалася. Ну, а колькі часу на гэтую рэканструкцыю вось было а запланавана? вось в 71 годзе выйшла гэта запіска, былі адразу же распланавана ўсё, і к 74 году. Планавалася, што летом 74 года у чэрвені-ліпені будуць святкаванні праводзіць, хаця праводзілі трошку пазней, у жніўні. Ну, пачалі яшчэ, там расцягнута было. Пачалі вот дзень горада, вызвалення 26 чэрвеня, адкрывалі вялізны комплекс плошчы Перамогі з мемарыяльным комплексам вызвалителем, а потом расцягнулася это все назначена даўжэй. Вось. Ну, вяртаючыся да таго, што было планавана, запланавалі, напрыклад, добраўпарадкаваць пойму Вітьбы. Это тое толькі, што даведзена, в прынцыпе, до ладу было толькі вот пры ўжо сучаснай уладзе. Там планавалася зрабіць і дарожкі, і адхілы, гэта ўсё, дарэчы, вялізныя грошы. Тое ж самае з поймай і берагам Дзвіны. Справа ад берага, ад Дзвінскага моста і з левага. І значную колькасць грошай выдаткоўвалася на добраўпарадкаванне, то есть вот пакраска фасадаў, так, там
каб выгляд меў Віцебск. Ну, і, напэўна, дарожнае пакрыццё. І вот што верна вы адзначылі, каласальныя грошы выладкоўваліся менавіта на асфальтнае пакрыццё. Вот каб для прыкладу, да, у чыгуначным раёне, я просто каб прыгадаць, 36 квадратных кіламетраў былі толькі пакрыты, ой, прабачце, 36 кіламетраў дарог былі пакрыты з улікам таго, што ўсяго было 108. То есть 1/3 дорог у Витебску мели только асфальтное покрытие. Все остальное это было грунтовое. Велизная колькость дробных котелен, велизная колькость там таких вот, ну, старенький, невеличкий город был. Знову же, как к этому ставиться? Может быть, так бы и было б. Хай бы так и было. Это, знаете, такое старорежимное, такое вот патриархальное. Но на те часы вырашили, что раз есть гроши, значит, надо их освоить. Что и было, в принципе, зроблено. Так что вялізная колькость. Значит, план по добраўпарадкаванню, ён был написан на 16 сторонках. Ну и, конечно, вот мы кажем зараз 8 миллионов, там 14 миллионов. Это только те гроши, которые были выладканы державным республиканским бюджетом. А напэўна, що ще і підприємства підключили, так, і місцевий это, бюджет. Да, не улічвається. Мы еще не улічваем вот ту громадскую падтрымку и тое, что робилося, например, на суботниках. У нас зараз один общереспубликанский городский субботник, там, да, и на его там, кто выходит там с-под палки, кто-то там сапраўды со стягами, там, а тут субботники робилися сапраўды кожную суботу, кожную неделю. И вот тут я бы попросил, коли можно зараз показать перший, да, здымок. Ось вельмі цікавий був такий, зроблений такий, от як у студента заліковка, да, ось так виглядала така от книжечка, заліковочка, яку отримували люди на то, як удзельничать у суботниках. От бачите, там прозвище, ім'я, а потім далі йшло, колькі вони працювали на гэтых вось... Працадні вось гэтыя улічваліся так само? Так, працагадзіны хутчэй. Да. Причем это не просто так, вот можно было, знаете, как там, вот вы попрацавали, и гэта улічвалася при атрыманні кватэры. Калі ты добра попрацаваў, тебе могли там у лепшым месцы, там ці большую плошчу. Хотя, конечно, мы ведаем, что все гэта залежыць не толькі ад гэтых заліковак, а шмат яшчэ, што ад знаёмства чалавекам, які размяркоўвае кватэры. І ўвогуле зараз цяжка сабе ўявіць, што кватэры не пакупалі, не набывалі, а іх проста размяркоўвалі. Ну, было бесплатна. Так, было такое. І ў кагосьці ж захаваліся вось гэтыя кніжыцы? Так. Гэта вот мне якраз заліковачку Іосиф Наумчык паказаў, я змог яе сфотаграфаваць. Што яшчэ цікава, не толькі вот такие звычайные для нас теперь речи, которые на тот час приходилось брать, что называется, с боем. Ну, например, люди писали, да, была вот распрацавана анкета, что бы вы хотели изменить в нашем городе. И пришло около 20 тысяч таких пропанов. Понятно, что больше из них были такие, может, типовые, там, да, там, где-то там сапраўды асфальт покласть, где-то что. А вот была такая цікавая, значит, люди писали, значит, чому вот у іншых городах такое есть, у нас нема. Чому у нас нема схемы руху транспорту? У нас зараз у кожному автобусі, у тролейбусі є ця схема, да, як іде, а тоді цього не було. Чому, наприклад, у нас автобус, який іде у парк, ён, тут на те часи, ён нікого не брав. От ён просто ехаў у парк і все. А чому, наприклад, у Мінску ён вядзе, ён тады пішацца эта вот шыльдачка, да, што ідзе ў парк, но ён пакуль ідзе па маршруту, ён давозіць да людзей. І гэта, знаете, прыходзілася браць з боем, што называецца. Транспортнікі не жадалі на такое пераходзіць. Ну, я уже зараз не могу сказаць, но пытанне гэта шло. Я ў дакументах сустракаў досыць часта, што гэта так не дужа і праходзіла, да. Вось. Ну, што зрабілі яшчэ? Взялі, запрасілі у Віцебск землякоў. А гэта Владимир Караткевич, Барадулін, так, Бембель, Бровка. Да, вялізная колькасць, там Віцебшчына слаўная на сваіх. Я згур, напэўна. Абсолютно верно, да. Всех запросили, зрабілі цудоўны банкет у Мазурина, там, да, там катали их на пароходике, вось, а потом попросили, слухайте, ну вот вы же земляки, давайте вот нам что-нибудь зрабіць, як тысячагоддзю. Ну и кто что там обещал. Выдали так само гэтыя заліковачкі. Про заліковки Караткевич не ведаю, а вось, дарэчы, Караткевич, да, ён адразу обещал, что, конечно же, зробім, і ён обещал п'есу, якая, і, да, спочатку вона першапачаткова планувалася назвати «Набат Вітебська», ну, вийшла як «Звани Вітебська». Ці, наприклад,
Марк Фраткін напісаў Столица областная, да, што фактычна гімн Віцебска, хаця ўжо зараз і не гімн, здаецца, да? Вот, дарэчы, чаго было рабіць вот этой вот конкурсы, там, як, Калі ўжо ёсць да, яна гатовае ўжо ж была, сталіца абласная, это фактычна гімн. Ці, напрыклад, Багатыроў напісаў святочную увертюру, то есть Віцебск прадстаўлены ў опернай музыкі. А вось яшчэ Лідія. Асобна, да, можа быць, Анатолий Миколаевич бы распавёў пра гэту кніжачку. Ну, вось у мяне ў руках кніжачка. Давай, да, я у Сюржука ў руках. Кніжачка Лідзі Обухавай, Віцьбічы. Ну, што характэрна, менавіта з гэтай кніжачкі, гэта назва пачала распаўсюджвацца. Сёння у нас гарадская газета так называецца, хаця варта падкрэсліць, што гэта назва жыхароў нашага горада не гістарычная. Так, мы маем назву Віцебляне, прычым гэтая назва фіксуецца яшчэ ў крыніцах 13 стагоддзя. А вось менавіта ў сувязі з тысячагоддзям пачынае распаўсюджвацца іншая назва, хаця раней яна эпізадычна таксама сустракалася, Віцебчане. І вось пайшла назва Віцьбічы. Дарэчы, калі Владзімір Караткевіч пачуў гэтую назву жыхару Віцебска, яна яму спадабалася, пра што Давід Сіманович спамінаў. Ён казаў, што і не віцебляне, і не віцебчане, Віцьбічы. Я дазволю себе працытаваць нават, што у дзённіку Сімановича як пішацца, што чаму вы выдумляеце там віцебляне ці віцебчане, Віцьбічы, менавіта ягонае гэта выдумка. Это не Обухова. Ой, не, это менавіта Караткевічаўскі Магчыма, варыянт. Караткевічаўскі, але пайшоў у народ, скажам, менавіта Ну, гэта каб проста з гэтай спыніць гэтай спрэчкі. Да. Ці так можна трэці. І прычым адзначу наклад гэтай кніжкі. 30 тысяч асобнікаў. А сёння ў нас, калі на Беларусь выходзіць кніжка накладам 1000, гэта лічыцца ўжо вялікі наклад. Ну, просто дагэтуль, Тады 30 тысяч, прычым на ўвесь Савецкі Саюз яна распаўсюджвалася. І у многіх віцебскіх сем'ях яна ёсць і сёння. Так, і я ў дзяцінстве чытаў гэтую кніжку. Заходзіш, і кніжка на палічцы стаіць шмат у каго гэтая. Да, Прабачце, для тых, хто не чытаў, што там? Гэта гістарычныя навелы. Это пра каго ты? Звязаны з гісторыяй нашага горада. Да, так я хочу сказаць, што пісьменніца правяла ў віцебску юнацтва. Яна вельмі цёпла ставілася да гэтага горада. І недарэмна, напэўна, інтэрв'ю, якое з ёй зрабіў для газеты «Віцебскі рабочы» Михаил Степанович Рыўкін, называлася цытатай. Яна назвала Віцебск «Родзіна маёй душы». Яна выказала зацікаўленасць напісанні гэтай кніжкі, але паколькі мясцовую гісторыю яна амаль што не ведала, яна папрасіла кансультанта, і такім кансультантам на грамадскіх пачатках якраз і выступіў Михаил Степанович Рыўкін. Да. Пісьменніца жыла некалькі месяцаў у гасцінічным пакоі ў санаторыі Лётцы, і Рыўкін даволі часта прыязджаў. Ён даваў сюжэты, ён кансультаваў, каб гэтыя сюжэты былі апісаны, канешне, на ўзроўні мастацкай літаратуры, але з гістарычнай дакладнасцю на адпаведным тагачаснай гістарычнай навуцы ўзроўні. Ён жа разам са сваім сябрам Леонідам Васильевичам Алексеевым стварыў гістарычныя каментарыі да гэтай кніжкі. І таму, канешне, яго ўклад стварэння гэтага твора, зборніка даволі значны. Ну, я бы нам сказаў, што ён, можа, даже пераважае, тому што ў сутнасці толькі на яго матэрыялах, а гэта была апрацоўка. Да, Просто шкада, што, я так разумею, у аўтарства яго не ўключылі. На жаль. Давайте зараз перарвемся, паглядзім чарговы музейны прадмет з нашага абласнога краязнаўчага музея, а потым вернемся да нашай размовы. История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска».
История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». Ось такі цікаві музейні предмети. Ми протягуємо не менш цікаву тему. Я вже просто боюся, ці поспіємо. Сьогодні вже не... Варто поспеть. Так, у нас уже было такое, что не поспевали. Ось, далей. Что у нас было далей? Хто з вас почне? Ну, далей, может быть, у сэнсе далей адбывалася, значит, зроблена было вельмі шмат. Все ж таки некалькі гадоў это адбывалася. 71 год, 72, 73 і палову яшчэ 74. Колоссальная была праца зроблена. І раптам, летом 74 года, буквально перед самым уже святкаваннем, узнікла праблема. Праблема узнікла у сакратарыяце Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Савецкага Саюза. Это той орган, які фактычна кіраваў Савецкім Саюзам. І там, на адным з пасяджэнняў, на якім павінна было быць ухвалена рашэнне Прэзідыума Верховнага Савета аб узнагароджанні ордэнам працоўнага чырвонага сцяга Вітебска і там выдзяленні кіраўнік, а гэта быў сакратар Кіриленко. Ён быў другім чалавекам фактычна пасля Суслова, і калі ён адсутнічаў, ён праводзіў гэтыя вот мерапрыемствы. Вось ён сказаў, што нет, такое рашэнне мы прыймаць не будзем. Ну, зараз цяжка сказаць складана, чаму так адбылося, то бок нехта там яму напеў, ці там ён сам быў не ўпэўнены ў гэтым, але ўзнікла ідэя. Но там працаваў наш человек, витебчанин. Это про то, что казали, знаёмствы, яны павінны былі быць. Это был Владимир Игнатьевич Бровиков, ён быў у апарате секретариата ЦК, и он позвонил кіраўніку нашего областного комитета Компартии Шабашову, и он хутенько выкликал тады Михельсон, якраз, які быў старшынёй аркама і адсутнічаў, ён выклікаў тады Навумчыка, і ён паехаў у Москву для того, каб там пераўпэўніць. Значит, як это адбывалася? Адбывалася гэта, ну, написали на двух листках обгрунтования, на одном листку обгрунтования, на другим проект решения. Но это было зробить, уявите себе, на одной сторонце, да, зробить, вот переупевнить секретаря Президиума Центрального комитета, то есть людей, які кірують самой великой краиной в свете, и вось, на что там упор робив. На одной стороночке аргументовали, но самый цікавый такой момент был, коли секретарша пришла, там надо же было, писали от руки, отдали, надо было на машинке. Так ось она пришла и сказала, пробачьте, калі ласка, у вас тут, напевно, недокладность. У вас написано, что населенство города было до войны 180 тысяч, а сустракать пришли только 118 человек. Вы, наверное, помылились тут на одну или на две личбы. На что сказали, нет, это не помылка, это так. Говорит, вот это да. Ну и тут зразумели, что коли уже вот секретарша зразумела и так вот прочулена, да, вот упевнилась, что это сапраўды, вот город Витебск от такого, ну, вот, разбуранного стану, яким было только 118 человек, а тут вот он стал как птица Феникс, да, надо им дать, вот, поэтому, хотя, конечно, это тоже легенда, 118 тысяч человек, это, может быть, сапраўды было так, але справа тым, что яны не загинули, большасць насельніцтва было просто эвакуировано теми же самыми немцами. Ну, мы не про гэта зараз скажем. Значит, все, пройшло там постанова. Правда, до речі, цікавий факт, значит, все мы ведаем, что Витебск был уганараваны орденом Червоного працоўнага сцягу, а просили, вот калі просили орденом Кастрычніцкай революции. Но это там чамусьці там не атрымалася, іншым разам это, может быть, мы высветлим. Значит, як адбывалася... Прабачце, а што гэты орден даваў? Ну, вось, ёсць у города орден? Чувство глубокого удовлетворения давал. Ну, я думаю, что, конечно, там какие-то там прибавки. Ну, знаете, как вам дают грамоту, да, там туда написано, там 2 базовых величины. Там, ну, я думаю, что гонор и годность, ну, такие вот были советские... Не, все зразумела, дзякую, прабачце, перарываў вас. Ён, дарэчы, і зараз ёсць на сцягу нашага города. Я так спадзяюся. Ну, думаю, ёсць, дарэчы, добра было б яго паглядзець і, можа быць, як у наступным там раз і паглядзець яго як у якасці, можа быць, не экспаната ў музеі краязнаўчага, можа быць, ён так раз таки на сцягу. Вось, ну, трэба высветліць так, гэты момант. Так, цікавы. Да. Вось яшчэ одна загадка для гісторыка. Не, я думаю, это не загадка. Я упэўнены, што ён ёсць. Не мог никуда деться. Вы что?
сотні тисяч людей його бачили. Ось, як відбувалося святкування? Святкування, я вже кажу, відбувалося на некалькі, ну, розтягнуте було. 26-го, у день визволення города, 26 червня, відбулося відкриття комплексу площі Перемоги. Я тут ремарочку зроблю. Калиновська, Я думаю, Калиновська. не головную, але, напевно, значну роль відіграла інша юбілейна дата. Тут 30-годдя визволення. Так? От німецько-фашистських захопників. Це стало додатковим підмацуванням святкування юбілею Вітебського. Знову ж, коли для пригажості, для розуміння, що таке площа Перемоги, це 3,5 мільйони рублів. Тобто це теж колосальні гроші. Уявіть собі, такий монумент було підняти, вверх підняти. Сюди приїхало вельми фонтани, шмат. сквер. Так. Вельми шмат сябров було, гостей було. Ввогуле планувалося 1500 чоловік. Ну от я читав святочний обід, і він був розлічений на 350 чоловік. І коли порівняти от мероприємства, які були, скажімо, там, ну, кольки вот коштовало само свято, там, да, и оно коштовало 170 тысяч рублей. Это, ну, для порівняння, вот было такое свято Витебская снежинка, там, да, или снежный фестиваль 74. Он святкувався в парку Мазури, на його кошторис був тільки что-то там 650 рублей. Просто рублів, без Просто тисяч. рублей, без тысяч, да. Ну, понятно, что там еще были пакунки там некие, там значки там давались, там все. У Національним академічним драматичним театрі Якуба Колоса відбулася святочна нарада, посядження. Тут, будь ласка, покажіть здимок. Тут присутничали все партійне керівництво і города, і республіки. Были... Машеров там. Так, Мінавіта. Мінавіта Машеров прикріпляв орден на стяг города. Ось, до речі, в цьому же годі він пробив, що називається, і гонорування Мінська на город-герой. Хоча, ну, без хотя. Що ж було зроблено ще, так? Ну, по-перше, от комплекс переможців був відкритий. По-друге, був написаний от цей економічний нарис, історико-економічний нарис Вітебськ, який зараз, от, ну, тяжко складати, вже сказати, назвати його там об'єктивним. Там на його колись написав рецензію відомий медієвіст білоруський Каписький, так, яким він розкритикував іменно жорстко, що там, ну, наприклад, повстання козака Дубіни, там, да, його лічили, що це було повстання, хоча от ми зараз ведаємо, що козак Дубіни, він взагалі ограбив город, і коли він їхав назад зі своєю дружиною, його славили і посадили на кол. А тут його от видавали, що це от було повстання народне, ці, наприклад, там святкування там 1 мая у Витебску, что была партийная организация РСДРП. И он пишет, какая организация РСДРП при таким ну, переследе полицейским в 1905 году. В любом выпадку там поглядели, покивали головой, и этот нарис вышел, не глядячи на такую отмовную рецензию. Вышла велизная колькость значков, сувенирной продукции, альбому. Покажите, коли ласка, так само. Це, напевно, впершиню. Вот, мне удалось, я докладно не веду. Может быть, было и ранее, да, но была целая колькость, да. И они были на шкле, они были на металле. 9 видов значков робили только завод технологічного обсталювання, 4 монолит. Ну і врешті, от ви зараз бачите, це не значок, це герб Вітебська. Був обвещений конкурс на герб Вітебська, було представлено кілька ескізів. Ну, понятно, що Вітебський, ну от зараз ви бачите гостиниця Вітебськ. От вона була збудована міновито під фінансування і для тисячогоддя Вітебська. Коштувала, ще раз нагадаю вам, 2 мільйони. Плюс до його ще був добудований ресторан. І він коштував ще 500 тисяч, півмільйони, уявіть собі. Тут цікава теж околічність. Коли не хапало вже грошей, то от мені вдалося знайти цікавий документ, що коли фінансування не хапало, були переведені 100 тисяч рублів з Мінська, з будівництва універмага. То есть не добудованы в универмаг. У столицы не добудовали универмаг. Для того, как нам вот сбудовать. Так что мы можем, інший раз, коли будете там, вот там откушивать, там, да, подумайте, что могла бы и не быть это цудовная. Цікава реч, у нас у Вітебську от велизна кількість вулиць, які ми зараз лічимо такими відомими, а їм тільки 40 років. Ну, наприклад, вулиця Берестіня, вулиця
комиссара Крылова, вулица Шрадера, вулица там 43-й армии, 39-й армии, там Московский проспект фактычна з'явіўся менавіта ў гэты час. Яна была вуліца, называлася Смоленская шоша, шоссе, да? Але все ж таки, калі яго павялічылі, это ж 3 паласы в один бок, 3 паласы в другі, тут такія дрэвы растуць. Я, дарэчы, калі быў хлопчыкам, мне дуже она не падабалася. Думаю, што это за вуліца? Яна надо пераходить 2 разы, яна такая вялікая, доўгая. І стаіш тут з гэтымі светлафорамі. А з другого боку, вот зараз, калі такія коркі, калі просто рух невозможный, то Московский проспект в сутнасці спраўляецца пакуль со сваёй функцыяй, так што яго магло не быць. З Віцебска прыбралі, напрыклад, базу по нарыхтоўцы пяску, которая знаходзілася адразу каля моста Блохіна. Так, перасталі скидывать фекальныя воды, прабачце, тэхнічны горад у Двіну, потому что она забруджвалі, і поставлена было пытанне о будаўніцтве другой чаргі вот этих вот коллекторах. Это вяртаючыся до вуліц, там наши мосты атрымалі назвы, у нас мосты не мелі назву. У нас з'явіліся мост Кірова, да, ну яны былі просто вот так, они афіцыйна атрымалі назву, постанова была прынята спецыяльная, там вот такая топонимичная революция, коли хочется, там, да, 18 вулиц, там 2 моста, 2 путепровода, Полоцкий путепровод, металлистов, и они не имели своих назваў, и такие назвы мели. Ну, на жаль, вот сярод назваў города в сутнасці толькі одна гістарычная з'явілася, і та, дзякуючы вот тому, что яна была, это вулица Замковая. Ранее она, дарэчы, ведаеце, як называлася? Великая. Не-не-не, в советский час. Она называлась Кирова. Улица Кирова протягивалась вот до площади Свободы, да, и это вот кавалочек просто ее переименовали и стала она Замковой. И вот мы маем ее тут зараз. Это же люди прочнулись в новом городе, вот так заснули, прочнулись. А комиссара Крылова, ну, переименование просто отбылось. Так, так. Ну, до речі, вот питання об тим, могли, не могли, ломали б, не ломали. Я вам зачитаю одно лист от удячных громадян города. Значит, в Витебском ЗАГСе, я уже на мове оригинале, у Витебского ЗАГСа на улице Ленина уродливо высятся стены полуразрушенной церкви. До Октябрьской революции Покровская церковь являлась форпостом великодержавной реакции Черносотенного союза русского народа. В ней собирались банды черносотенцев и решали свои грязные дела. Неужели к славному тысячелетнему юбилею нашего города ее не уберут с глаз нашей молодежи? Мы считаем, что такую архитектуру нашего города нужно убирать. Вот вам и отказ на пытанне, могли яны існаваць ці не могли. Думаю, что калі б яшчэ савецкая ўлада праіснавала больш, то у нас ніводнай царквы дакладна не было. Поэтому это до пытання того, что могло бы быть. Так? А плошча Перамогі можна неяк падрабязней? Там же таксама шмат работ прайшло. Конечно, это было, ну, калі я не фонтан помыляюся. Был символичный, так? Так, яна складалася з двух частак. Сквер. Першая частка – это такая траурная частка скорби, калі, ну, это низ такі, да, там, где вот фонтаны. Калі есть фонтаны, но фонтаны невеличкие, маленькие, яны символизуют скорбь, слезы людей, які былі проліты за час вот, окупацыі і пры вызваленні. Памятаеце, там плітка чырвоная, так? Тады там быў таніраваны бетон. Ён таксама чырвоны сімвалізаваў скорбь і страты, якія былі зроблены для вызвалення. А другая частка, тая, якую мы зараз уже не бачым, я вот фотаздымкі гэта ёсць, канешне, да. Гэта такая жыццесцвярджаючая. Фонтаны там былі высокія, такія яркія. Спецыяльна для дзяцей быў зроблены вот такі вот парк. Там, правда, да, і вельмі добра, там якраз такія дрэвы былі высаджаны карлікавыя или такія невялічкія. Дрэвы ж казалі, што дрэвы са ўсяго Саюза дасылалі, так? Так. І, дарэчы, сам здымак, сам будынак вялізны, это ж быў будынак дзіцячага міра. Дзецкі мір, ну, дзецкі свет, там, да, вялізны будынак і вот этой вот літары, подвиг савецкага народа бессмертен. Ён з'явіўся менавіта к ну, зноў жа поправимся, тут может не сколько даже тысячагоддзя, сколько 30годдзя вызвалення, яны супалі гэтыя две даты, але фінансаванне адбывалася менавіта у кантэксце гэтага ўсяго. А да рэканструкцыі на месцы гэтай плошчы не было ж нічога? Там былі могілкі. Могілкі, ну, кажучы пра тое, што гэта не была рэканструкцыя таго, што было раней. Вось з'явілася плошча Перамогі да тысячагоддзя. Там была плошча Магілёўская, і вот эта вот Смоленская шаша, а стала вот такі вот плошча. Ну, тут можна спрачацца
разбирацца з тым, сапсавалі плошчу Перамогі, не сапсавалі, это ўжо мы не зробім назад зноў жа. Але вот такая яна была, і во многім Ну, дзякуючы. чаму не вернем? Ну, па-рознаму, может, бывае. Было так, потым зноў нешта уже хопіць памяняецца. столькі грошай. Калі у нас наступнае тысячагоддзе там Дык можна па 1021 зрабіць яшчэ одно Конечно. тысячагоддзе, Важнейшым вот яшчэ папрасіць. набыткам вот святкавання, акрамя таго, што вот у нас з'явіліся новыя вот архітэктурныя дамінанты, да, вот вам, калі ласка, плошча Перамогі. Это вот вялізны гмах, калісьці это быў самы высокі гмах, ну, будынак Віцебска, гэта на Чарняхоўкі. Вот на пачатку Ну, Чарняхоўкі. аэрофлот. 16 паверхаў на той час было, да. Ці, напрыклад, будынак высотны з рэстаранам Аврора. Теперь это, как она называется правильно? Столица там. Паўночная сталіца, да, гэта якраз таго часу. Да. Вось яны, пойма Дзвіны, вот, бераг Дзвіны быў, ён не такі прыгожы, але там, як вот зараз, напрыклад, ці там Віцьбы, там, але гэта тых часоў. Іншага не было просто. Мы сапраўды прачнуліся ў тым горадзе, якога раней не было. І 40 гадоў мы жылі ў такім горадзе, пакуль не прыйшла новая ўлада, і з'явіліся ў нас новыя дамінанты. Гэта, скажем, там Успенскі сабор, гэта адноўленая Васкрасенская царква, так, гэта Духаўскі круглік, гэта славянскі базар. Но яны хутчэй дапаўняюць, таму што тыя дамінанты яны засталіся. І зараз яны, ну, мы ад них нікуды не дзенемся. Ось такім чынам. Такім чынам, той Віцебск, які мы ведаем, ён знік менавіта ў выніку дзеянняў канкрэтных людзей. Гэта Михаил Степанович Рыўкін, гэта і кіраўніцтва горада, гэта і тыя простыя людзі, які працавалі на суботніках. Ну, людзі Дзеля таго, каб ператварыць свой горад, зрабіць яго лепшым. Па шматлікіх такіх звестках, то, напрыклад, калі плошчу Перамогі будавалі, новую, так, рабілі, гараджане самі добраахвотна шлі на гэтыя суботнікі. Конечно. Ну, не было па прымусу. Ці гэта нам уже так зараз падаюць? Ну, это вот, ведаеце, я как наставник гісторыі вам скажу, калі у нас ідзе, ну, скажем, там, чаму у Беларусі была адноўлена прамысловасць всего там за 6 гадоў, да, 44 по 50, там, да? Как за 6 гадоў можна было аднавіць тое, што у іншыя разы аднаўляецца там за десятгоддзі. І сярод там каманд адміністрацыйнай сістэмы, там, да, іншых там у нас ёсць такой масавы энтузіазм народа. Вот сучасныя дзеці это кепска сабе ўяўляюць, может, даже зусім не ўяўляюць. Как это можно ходить на субботники, как это можно замест 8 гадзін, да, замест 8-гадзіннага дня працаваць там 10 ці там 12. Да потому что не было выйсця, потому что ты жывеш у рымянцы, да, у паўземлянцы. І калі ты дом свой не збудуеш, так ніхто тебе его не збудуе. Калі ты не будзеш працаваць на гэтых там суботніках, да, яшчэ вельмі важна, што уяўленне таго, што ты вот фашысцкую навалу знішчылі там, да, што калі гэта перамаглі, так значит уже і адновімся. Ну, гэта уже такія рэаліі, которые, на жаль, вельмі цяжка увидеть. Есть зараз новые реалии. Ну, калі уже напоследок, да, то можно вот, что не адбылося, что не змаглі зрабіць. Ну, напрыклад, вот планавалася збудаваць, у нас есть вуліца Даватара, генерала Даватара, нашего вядомага земляка, а планавалася поставить ему помнік, причем конный помнік. Першы конный помнік у нас з'явіўся Альгерду, да, а вот мог бы быць і помнік Даватару. Да. Планавалася каля кінотэатра Перамога зрабіць панораму. Вот вы ведаете, напэўна, што ў Москве ёсць панорама Барадзінскай бітвы, ці там у Севастополі есть там на Малахавым кургане. А тут планавалася зрабіць панораму вызвалення Віцебска. Ну, на жаль, на яе планавалася ўсяго-то 25 000 рублёў. Ну, яны пайшлі на іншае. Так, да, там планавалася зрабіць, дарэчы, літаратурны музей. І там эпапея была доўгая. Прапанаваў я зрабіць яшчэ Петрусь Броўка. І за гэтую ідэю падхапіў і прапанаваў той ж самы Давід Семанович, які працаваў тады ў сістэме абласнога тэлебачання. І збіраліся зрабіць у абласной бібліятэцы. Але там да гэтай ідэі паставіліся не вельмі добра. І поэтому музей зрабілі, але зрабілі ў Віцебскім пединституце. Але далей за вот, ну, фактычна один пакойчык такой, ну, ведомасны музей ён не пайшоў. Яго зрабілі ўжо пазней, ужо часы нацыянальнага адраджэння, але
несчастливый он оказался. Ну, у нас І так зараз само він уже, страчений. але уже час вийшов. А на жаль, Напоследок просто про ратушу. Ратуша у нас могла быть такой, як она сапраўдная была. З гатычным з гэтым шпілем, шпілем. да, з флюгером. І, ну, там, калі, вот, ну, это легенда уже, хутчэй за ўсё, калі принесли, там, поглядела кіраўніцтва, сказали, что вы тут нам какую-то Германию делаете, спичастые вежи такие, не надо нам, какая есть, такая, хай і будзе. Добре, дякую за цікавий розповідь. Ну, уклалися ми, я сподіваюся, так? Будемо Калі сподіватися, хто що хоче більш серйозно, Да. з лічбами, то можна Так. і віцебські історії глянуть, у і ось Вітебськім Рилкіни, номері Кокри. Архе, гэта 14 год, 2016 третій номер, там є артикул, в яким більш подробязно більш все це подробязно. розповідається з малюнками і слайдами. Добре, дякую велике, до зустрічі. І зараз глядім, як створює історію Олександр Каренман. Хто потрапив? Сегодня мы без особых эксцессов проверим наших горожан на стрессоустойчивость. Мы не будем издеваться над ними, просто зададим прямой вопрос. Когда они в последний раз на кого ругались? Поехали. Вы скажете, вы стрессоустойчивый человек или вы выходите из себя при первой же возможности? Вот вас легко разозлить, скажите? Не всегда. Уже на людей, что обижаться на людей, да? Да, мы уже годы такие. Да не, ну бывает, что люди только что сразу обижаются. Вот давайте вспомним, на кого вы в последний раз ругались. А я уже не помню на кого. Он мужчина вроде говорит, я на всех, говорит, ругаюсь. Вы ни на кого не ругаетесь? Ну, обижаться я обижаюсь, а рвать что буду ругаться? Лучше, а вот как лучше? Лучше высказаться, либо в себе держать? Как вы считаете? Ну, наверное, легче высказаться, чем держать. Спасибо большое. На кого вы в последний раз ругались? Ой, у меня есть очень много на кого ругаться, поэтому... Кто входит в этот список, сын? 7 детей, У поэтому... вас 7 детей? Да, поэтому стрессоустойчивость... Как вас зовут? И в этом. И в это? Да. Вы из Беларуси или вы... Я имею вид на жительство Беларуси, так что дети белорусы А приехали вы откуда? из Латвии. Из Латвии. Ну, вы герой. 7 детей, вы герой. Так что бывает и... Вы очень крутая. Не ругайтесь на них. Хорошего дня. Спасибо. Спасибо. Вы стрессоустойчивый человек? Думаю, да. Когда вы последний раз и на кого ругались? Ну, не могу так вспомнить. Значит, стрессоустойчивый. А вообще, как лучше высказаться, вот по вашему мнению? Высказать свою обиду, либо свое недовольство вот прямо, либо сдержать в себе и как-то лучше человека не расстраивать, не говорить ему, что он тебя бесит, либо какая-то ситуация. Как вы Думаю, что считаете? зависит от ситуации, но второй вариант, наверное. Сдержаться? Скажите, вы стрессоустойчивый человек? Ну, не совсем, наверное. Когда вы в Возраст учитываете. Не, ну, мне кажется, некоторые наоборот успокаивают, некоторые к возрасту начинают что-то там. То есть от возраста не зависит, так что не переживайте. Вот когда вы последний раз на кого ругались? Последний раз. Так, чтобы агрессивно или так? Ну, я не знаю, как у вас агрессивно, может, с применением физической силы. Как-то я не ругливый человек. Нет. Ну, как-то без Спокойно. агрессии. Да. Проще обойти стороной, ну, а Вы на сами вас знаете, лучше дочка бывает. любит поругаться. Так, дочка, больше никаких Повышаю. повышений голоса, да. А я нет. Вы, значит, вы сильнее. Понимаете? Как-то вот я вообще считаю, что, наверное, худой мир лучше выигранной войны, да? Это вы стрессоустойчивый человек? Ну, нет, я в колледже учусь. Вы не стрессоустойчивый, да? Слушайте, ну когда вам приходилось на кого-то повышать голос в последний раз? Ну, на свою подругу. А что там подруга натворила? Да, она мне говорит, она вегетарианка, Так, она винит меня, что я ем мясо. ну что, с ума сошла? Подожди, она сделала свой выбор, правильно? Ты сделал свой выбор. Она, ну, вы как-то все-таки находите общий язык? Нет. Ты не ешь, ну, так ты не ешь при ней мясо, она при тебе пускай... Я ем что-то. Да? Я ем. Короче, ты настоящий мужик, ты свою линию гнешь. Продолжай в том же духе. Когда последний раз все-таки вот сорвались и на кого-то накричали или повысили голос? Ой, давно. Даже не могу припомнить. Несколько лет. Ой, давно, пару часов назад. Ну, несколько лет хороший результат. Продолжайте в том же духе. Держите эту дистанцию. Скажите, вы стрессоустойчивый человек? Стрессоустойчивый. Когда последний раз на кого кричали или повышали голос? Или свой... Ребенка повышается голос. Каждый день, каждый... Когда последний раз мама ругалась? Наверное, вчера.
Когда вот последний раз все-таки приходилось на кого-то наругаться? Вот так вот прям крикнуть там или там вот с агрессией так посмотреть. Было такое? Вчера. Я стрессоустойчивый человек. Когда вы последний раз на кого-нибудь ругались? Каждый день ругаю. Зачем? Чтобы они были подсудны. Правильно. Друзья, не ругайтесь, не ругайтесь. Ну, хватит ругаться. Вот вы сейчас смотрите мою рубрику и наверняка ругаетесь, по крайней мере, на меня. Прекращайте, потому что я уже ухожу. На сегодня все. Пока. Ну вось даведаліся мы пра тое, якім магло быць і якім адбылося святкаванне тысячагоддзя Віцебска. І што не спраўдзілася? Вось, і не ведаем мы, добра ці не добра, што гэта не спраўдзілася, але вось што ёсць, то ёсць. Вось на гэтым мы з вамі развітваемся, напрыканцы наш музычны нумар. Так у нас выступае сёння салістка узорнага вакальнага калектыву «Лада» Вікторыя Сцяпанова. Нясумнага вечара і пакуль. Усяго добрага.